Мы жывём у эпоху шостага масавага вымірання біялагічных відаў. Сучасная геалагічная эпоха, так званы антрапацэн, пачалася пры канцы 18 стагоддзя з вынаходжаннем паравой машыны. Умоўная мінімальная даўжыня антрапацэну прыблізна адпавядае перыяду паўраспаду плютонія-239, 24 400 гадоў. Такім чынам, будучыня гэта ўсяго толькі патоп, які настане пасля нас. Антрапацэн тое, што сучасная аб'ектна-арыентаваная онталогія называе гіпераб'ектам. Гэта тое, што створана намі, але ўласцівасцяў чаго мы не ведаем і не можам прадбачыць. Гэта тое, з чым мы не ўмеем абыходзіцца і што ў адрозненне ад нашых сённяшніх інтэлектуальных практыкаванняў і гульняў будзе мець рэальны, непасрэдны ўплыў на жыцці наступных пакаленняў. Антрапацэн непасрэдны вынік антрапацэнтрызму. Прыход антрапацэну азначае, што ў гісторыі гэтай планеты было зашмат чалавечага, залішне чалавечага, прычым асноўная маса гэтага чалавечага таксічнае смецце, не толькі матэрыяльнае, але і духоўнае. Адна з непасрэдных праяў антрапацэну кліматычная катастрофа. Сучасная Беларусь канчаткова ўступіла ў эпоху антрапацэну раней, чым у эпоху незалежнасці. 26 красавіка 1986 года, калі быў закладзены першы камень у падмурак грандыёзнага поспеху аднаго сучаснага і вельмі своечасовага серыялу. Як бачым, нават сваёй так званай незалежнасцю Беларусь у значнай ступені абавязаная антрапацэну і адной з яго катастрофаў. Заходняя спажывецкая цывілізацыя дасягнула максімуму таго, што здольная яшчэ вытрымаць планета. Сёння, як ніколі раней, відавочна, што гэтая цывілізацыя не ведае адказу на пытанні жыцця і смерці, так званыя апошнія пытанні чалавека, і не толькі чалавека. Тым не менш, яна гоніць на індывідуальныя пошукі гэтага адказу новыя і новыя пакаленні самазамілаваных смяротнікаў. Супраць гэтай цывілізацыі і яе камерцыйна-таксічных прадуктаў у перадавых краінах свету наспявае масавы грамадскі пратэст. У палітыцы, мысленні і ў культуры настаюць новыя 60-тыя гады. Гэта значыць, што неўзабаве мы ўсе прачнёмся ў цалкам іншым свеце і ў цалкам іншай культуры. Наступнае пакаленне будзе мець супольную мову толькі з нямногімі з нас. І зусім не факт, што гэта будзе мова, на якой я да вас звяртаюся. Беларусь доўга была краінай адсталай тэхнічна, сёння гэта краіна адсталая інтэлектуальна. Мы па-ранейшаму спрабуем вырашыць праблемы 20 стагоддзя метадамі 19. Гэта відаць паводле нашых зацікаўленняў, парадыгмаў, каштоўнасцяў, мастацкіх густаў. Мы хочам жыць у эпоху, якая скончылася, ці то ў залатых 90-х, ці то ў залатой Рэчы Паспалітай. Мы хочам быць інтэлектуальнай перыферыяй, бо нам так утульна, правінцыі імперыі, неважна которой. Правінцыя это наша камфортная зона ува ўсіх значэннях гэтага слова. Менавіта таму ідэя трэцяга шляху набывае сёння новае значэнне. Трэба толькі знайсці ў сабе мужнасць паставіцца да яе сур'ёзна. Трэці шлях вядзе праз ліючуюся форму буддыста Абдзіраловіча, праз недалучэнне і непадпарадкаванне. Калі мы хочам жыць не ва ўяўнай мінушчыне, а ў рэальнай будучыні, нам варта адмовіцца ад фальшывых дыхатоміяў. Толькі так яшчэ, магчыма, нашая недалужная, эгацэнтрычная, месцячкова-шарачковая культура мае шанс на перараджэнне і далейшае існаванне.